Будапешт у центры Минска. У венгерскую столицу на некалькі гадзін ператварыўся дворык Нацыянальнага гістарычнага музея. Познаёміцца з адным з самых прыгожых еўрапейскіх гарадоў можна было праз фотавыставу начных урбаністычных пейзажаў. А дакрануцца да культуры Венгрыі праз гастранамічнае шоу, прагляд венгерскіх кінастужак, а таксама праслухоўванне нацыянальнай музыкі. По звучанию и характеру. Я готовилась очень усердно. Хотела показать, как звучит вот этот вот танец под названием «Чардаш». Будапешт стал по официальным интернет-голосованиям самая привлекательная цель Европы насчет туризма. Наша страна, наше население 10 миллионов, как у Беларуси почти. Ну, нас посещает ежегодно минимум 20 миллионов людей. Два раза больше. Туризм – это очень важная территория, очень важная сфера. Будапешт – адзіная ў Европе сталіца, якая адначасова лічыцца курортам. Такое званне горад атрымаў дзякуючы вялікай колькасці крыніц з тэрмальнай і лячэбнай вадой.